Увогуле сітуацыя ў Віцебскай вобласці яна вельмі характэрная. Яна паказвае, што тая сацыяльная мадэль, якую збудаваў Александр Лукашенко, яна проста не працуе. І таму даводзіцца прымаць нейкія надзвычайныя захады. Трэцяя выснова, якую можна зрабіць з гэтых прызначэнняў, это тое, што кіраўнікі, якія прызначаюцца на высокія пасады, працуюць на іх вельмі кароткі тэрмін. Вось глядзіце, той жа Рагожнік 2 года працаваў міністрам прамысловасці, 1,5 гады амбасадарам Беларусі ў Расіі. І вось такі кароткі тэрмін яго зноў кідаюць на новы участак. І гэта не першы раз. Можна ўзгадаць, што і мінулым годам, скажем, Каранік прапрацаваў віцэ-прэм'ерам дзесь 3 месяцы, і потым яго перакінулі на кіраўніцтва Акадэміі навук. Тое самае Спяткевіч не вельмі доўга працавала. Гэта значыць, што лаўка запасных кадравых у Лукашэнкі невялікая, і даводзіцца невялікую кучку людзей увесь час тасаваць, перакідваць і так далей, бо праблемы, якія ёсць, не вырашаюцца, і спроба вырашаць гэтыя праблемы вось такім чынам, прызначаючы новага кіраўніка, гэта таксама вельмі паказальна, і яна сведчыць пра кадравы крызіс у той сістэме кіравання, якую збудаваў Александр Лукашенко.